Паважаныя калегі, я прапаную пачаць наш майстар-клас. Вялікі дзякуй усім, хто прыйшоў да нас, каго зацікавіла гэта тэма. Тэма называецца «Крытычнае мысленне і сланы». Я бы так сказала. Будзем мы працаваць з невялічкімі тэкстамі. І давайте паслухаем вось такое знакамітае выказванне, чаму менавіта сланы. Калі хочаш дамагчыся мэтаў, накармі слана, накіруй пагоншчыка і акрэслі напрамак. Можаце падзяліцца, і вось як вы яго разумееце, гэта выказванне? Што гэта значыць? Чаму такое дзіўнае, такое крытычнае мысленне і сланы? Ці хто, можа, ведае гэта выказванне, ці сустракаліся вы з ім? Ёсць шлях. Што азначае гэта, Святлана, як думаеце? Мэта. Так, канчатковы вынік дзейнасці. Шлях выконваем гэты, для гэтага выніка крочым, а слон, напэўна, гэта нешта, што нам дапаможа трапіць. Так. А пагоншчык гэта? Накармі слона, пагоншчык... Той, хто кіруе. Са шляху не звярнуць. Ну і напрамак. Дзякуй вялікі. Насамрэч, давайте паглядзім, калі мы нешта плануем нейкія мэты, перспектыўныя ці лакальныя мэты, то ў нас звычайна працуюць две сістэмы. Нашы эмоцыі, тое, што мы хочам, тое, што нам вельмі падабаецца ці наогул не падабаецца, гэта слон сімвалізуе нашы эмоцыі. Пагоншчык – гэта наша рацыя, тое рацыянальнае, што застаўляе нас рухацца наперад, нават калі нам гэтага не вельмі хочацца. Ну і уявіце сабе, калі ласка, да? Да, самае галоўнае, што мы не прадставіліся. З вами працуе Алена Радзевіч, да, і Міхась Кудзейка. Лепш позна, чым нікалі, да? Так, ну што ж, справа ў тым, што вельмі часта перад намі, калі мы самі арганізуем адукацыйны працэс, перад намі стаяць мэты, да, якія павінны мы з вами дасягнуць. І заўсёды перад намі стаіць асноўная задача, як дасягнуць гэтыя мэты, да, якія для гэтага трэба выкарыстаць сродкі, каб атрымаць той вынік, які мы хочам атрымаць, да, ці які запланавалі. Як зрабіць так, каб вучні асвоілі тэкст не толькі на ўзроўні чытання, а і на ўзроўні асэнсавання. І вось тут атрымліваецца так. Ну, чаму тут тэкст? Ну, увогуле тут можа быць не толькі тэкст, тут можа быць і які-небудзь закон, якая-небудзь інфармацыя, азначэнне і гэтак далей. Самае галоўнае, што калі мы пачынаем з вами планаваць наш урок, да, што ў нас робіцца ў галаве? Да? Ідэй, да, вельмі шмат. І колькасць гэтых ідэй вельмі падобна на слана, да, такога эмацыйнага. Вось. Але ж што зрабіць з усім гэтым, да? Дзе знайсці таго пагоншчыка, які дапаможа усе тыя думкі выстраіць, так? І дзе знайсці таго настаўніка, які пакажа, у якім напрамку трэба рухацца. І вось ёсць якраз такі вельмі цікавы і карысны, такая цікавая і карысная парада, якая называецца «Тры крокі да поспеху». Ну, увогуле, гэта парада не проста так, не мы з Алёнай яе прыдумалі. Гэту параду прыдумалі Чин і Дейл Хіс. Гэта амерыканскія выкладчыкі, так? І яны ў сваёй кніжцы прапанавалі карыстацца гэтымі трыма крокамі для таго, каб дасягнуць мэты. І так, што трэба рабіць? Першае. Будь як слон, але стрымлівай пачуцці і эмоцыі. Будь пагоншчыкам і ўключы розум, настрой, волю. Будь настаўнікам, знайдзі напрамак. І вось, калі вы будзеце гэтым карыстацца, то, канешне, тыя мэты, якія вы будзеце перад сабой ставіць, яны будуць лёгка збывацца, да? І атрымлівацца той вынік, які патрэбен. Вось і мэта сённяшняга майстар-класа. Ну, сапраўды, на самой справе, калі мы з Аленай тэлефанавалі адзін аднаму, да, і абмяркоўвалі, што мы будзем рабіць, гэта нагадвала сапраўды слана, таму што было ідэй вельмі шмат. Так? Але ж мы пастараліся знайсці пагоншчыка, які дапамог нам, да, выстраіць гэта ўсё, і
знайсці той напрамак, які нам патрэбен. І так мы сёння будзем з вами працаваць з тэкстам. І таму паглядзіце, калі ласка, што наш майстар-клас, які вынік дасць, да якога выніка мы сёння прыйдзем. Будзеце ведаць, што значыць зашпіліць кашулю ў дачыненні да працы з тэкстам. Зможаце выканаць і распрацаваць заданні адносна розных узроўняў мыслення. Зможаце валодаць зместам тэксту не толькі тэхнічна, а і сэнсоўна. І так, паважаныя, будзем зараз працаваць. Паглядзіце, калі ласка, на гэты кадр. І давайте паспрабуем знайсці адказ на гэтае пытанне, што азначае глыбока прааналізаваць тэкст, усвядоміць яго і выканаць нейкія дзеянні ў новай сітуацыі. Як вы лічыце, што гэта азначае? Сёння пра гэта менавіта ішла гаворка на пачатку нашай сустрэчы. Можа, хто з вас ведае гэтага чалавека? Хто гэта такі? Так. Калі ласка, давайте вот просто будем руку поднимать, хто хоча адказаць. Што азначае глыбока прааналізаваць тэкст, усвядоміць некае паняцце? Як вы лічыце? Так. Дзякуй. Калі ласка. Чытаць паміж радкоў. Добра. А скажыце, як гэта ўсё звязана з Бенджамінам Блумам? Гэта Бенджамін Блум. Узроўні. Усім вядомыя ўзроўні Бенджаміна Блума. А хто з вас можа іх назваць? Можа, вы іх узгадаеце? Ну, нешта такое успомнілі. Аналіз, сінтэз. А што яшчэ? Разуменне. Ну, я вам, што называецца, аблегчу крыху задачу, але я прапаную, так як гэта піраміда, і піраміда Маслоў, ёсць нейкая логіка яе пабудавання, таму давайте падумаем, як бы мы размеркавалі гэтыя ўзроўні. Ад самага простага да больш складанага. Унізе самы будзе просты ўзровень. Разуменне, якія яшчэ ёсць ідэі. Веды. Веды, далей. Калі ласка. Калі вучань чытае тэкст, ён спачатку ацэньвае цяжкі для яго гэты тэкст, альбо лёгкі. Так, значыць, вы лічыце, што ацэнка ўнізе. Так, ці ўсе згодны, ці ёсць нейкія іншыя меркаванні? Веды. А што можа ісці далей? Што больш высокі ўзровень разумення? Разуменне, далей пасля разумення аналіз, да? Прымяненне. А давайте так, што, на вашу думку, з'яўляецца найбольш высокім узроўнем? Ацэнка. Конечно, ацэнка. Прымяненне. Давайте паглядзім. Да. Вось такім чынам размяркоўваюцца ўзроўні пазнавальнай дзейнасці, адносна якіх мы плануем мэты нашай дзейнасці на уроку, максімальна, конечно, уключаючы усе ўзроўні, конечно, у залежнасці ад таго, які тып уроку мы плануем. Акрамя таго, адносна гэтых узроўняў мы плануем заданні, пытанні да вучняў. Паглядзіце, у самым нізе гэтай піраміды знаходзяцца веды. Як многія з вас былі абсалютна правы, гэта лічыцца самым нізкім узроўнем, але калі мы паглядзім на піраміду, то у яе ёсць аснова. Да? То есть, калі мы не будзем ведаць, калі ведаў гэтых не будзе, то немагчыма уявіць сабе ні разуменне, ні ўсе іншыя ўзроўні, якія праходзіць вучань. І так веды, яны суадносяцца з якімі пытаннямі? Якія пытанні мы часцей за ўсё задаем вучню пасля знаёмства з любой інфармацыяй? Упершыню ён знаёміцца з інфармацыяй, будь то тэкст ці нейкае паняцце. Пра што? Да? Як звалі галоўнага героя? І што, якая паслядоўнасць падзей, як пералічы? Гэта пытанні самага нізкага ўзроўня, пытанні, якія правяраюць веды. Далей крыху больш высокі ўзровень разумення, звязаны з разуменнем паняццяў. Ну, давайте, педагогі, якія пытанні? Чаму? Да? Чаму гэта адбылося? Іншымі словамі,
вось гэты ўзровень разумення звязаны з тым, што вучань можа перафразіраваць сваімі словамі нейкае паняцце. Калі вы вывучаеце правіла, то і пытаеце вучня, калі ён проста, што называецца, зазубрыў і расказвае, гэта нізкі ўзровень, гэта веды. Калі ён можа патлумачыць нейкі пэўны закон, нейкае там, скажем, і гэтак далей сваімі словамі, гэта значыць, што вучань дэманструе разуменне матэрыялу. Далей у нас яшчэ больш высокі ўзровень, і некаторыя назвалі яго самым высокім узроўнем прымянення, але гэта, конечно, не так. Прымяненне гэта той момант, калі вучань можа нешта зрабіць, што называецца па абразцу. Вось вы паказалі, як рашыць той ці іншы прымер ці задачу. І ён, даеце яму такую магчымасць, ён працуе з падручнікам, і ён гэта робіць выдатна. Значыць, ён выйшаў на такі ўзровень, як прымянення, але толькі ў знаёмай сітуацыі, толькі па абразцу. Яшчэ больш высокі ўзровень аналіз. Гэта расчляненне на часткі. Ёсць два падыходы да гэтага аналізу. Гэта скальпель і лупа. Вось два падыходы. Скальпель, калі мы расчляняем на асобныя часткі і разглядаем гэтыя часткі. Лупа, калі мы берем за аснову нейкую, ставім мэту, і нам трэба, калі мы разглядаем правядзенне урока, то мы можам акцэнтаваць увагу, а як настаўнік ставіць мэты гэтага урока, і будзем назіраць толькі за гэтым. Як ён паставіў мэты і як гэта мэта была рэалізавана праз увесь урок. Гэта ўзровень аналіза. Сінтэз, понятно, гэта калі вучань абладае такімі навыкамі, што ён можа на аснове таго, што ён ведае, стварыць нешта сваё. Гэта ўсе віды творчых заданняў. Гэта вельмі высокі ўзровень, за які мы ўжо ставім, калі мы выкладаем, то гэта 9-10. Ну і ацэнка, это самы высокі ацэнка на ўзроўні крытэрыяў. Не проста я ацэньваю, мне падабаецца ці не, але абавязкова крытэрыі. Я магу сам сфарміраваць гэтыя крытэрыі, на аснове гэтых крытэрый ацэніць. І так, вось такое пытанне, якое суадносіцца з мэтай нашай майстар-класа, што азначае зашпіліць гузікі у дачыненні да аналізу тэксту ці авалодвання нейкай пэўнай інфармацыі. Гэта значыць, як вось гэтыя гузікі прыдумала амерыканская настаўніца, ваша калега Колін Аланіс, звязаны з узроўнямі Бенджаміна Блума ад самага простага да больш складанага. Дык вось яна кажа, для таго, каб авалодаць пэўным матэрыялам, трэба зашпіліць усе гузікі, іншымі словамі прайсці ўсе ўзроўні. Веды, прымянення, аналіз, сінтэз, ацэнка, ну, разуменне. І толькі ў гэтым выпадку вучань можа выйсці на той узровень, калі ён можа прымяніць гэтыя веды ў незнаёмай сітуацыі. Гэта больш трывалыя веды. І так мы сёння будзем з вами вучыцца зашпільваць гэтыя гузікі. Коллеги, ну я крышечку абагульню. Вся справа ў тым, што звярніце ўвагу на тое, што у нас ёсць ідэя. Мы хочам прааналізаваць тэкст. Да? Вось сама ідэя гэта ёсць той слон, таму што ідэя яна разглядаецца з пазіцыі эмоцый. Так? Нам удалося знайсці пагоншчыка. Што сабой прадстаўляе пагоншчык у нашым выпадку? У нашым выпадку гэта той інструмент, які мы выкарыстоўваем. Перш-наперш гэта піраміда Блума, так? Разнаўзроўневыя заданні, якія мы будзем планаваць. Так? І яшчэ адна мадэль, ці яшчэ адзін інструмент, гэта якраз вось гэта кашуля з гузікамі. Да, якая нам дапаможа гэта зрабіць, каб гэта было яскрава, прыгожа і цікава. І давайте паглядзім, да, як гэта працуе на самой справе. Перад вами ёсць тэкст. Тэкст называецца так: «Цяжкое кураня». Не паспела кураня вылупіцца, як адразу атрымала заўвагу за тое, што разбіла яйка. Бог ты мой, адкуль яго такія манеры? Відавочна, гэта нешта спадчыннае. Вось гэту паўказку напісаў Фелікс Крывін. Гэта расійскі пісьменнік. Я думаю, што яна вельмі цікавая, мае глыбокі сэнс, але трэба ж яго якімсьці чынам дастаць, да, і разгледзець, а што ён хацеў сказаць, а што мы з гэтага хацелі вынесці. І таму мы прапануем вам папрацаваць зараз у групах. Зараз кожнай групе будзе прапанаваны гузік,
нейкага колеру. Вы пакуль што не ведаеце, які колер што абазначае, таму вельмі лёгка яго выцягваеце. Пасля таго, як вы выцягнеце гузікі, кожная група выцягне свой гузік свайго колеру, мы вам прапануем заданні. У нас падрыхтавана на кожную групу па 3 заданні, так? Але вы выцягнеце толькі одно заданне для таго, каб яго выканаць. Так. У вас будзе пасля гэтага 5 хвілін на тое, каб гэтыя заданні выканаць, і потым мы будзем з вами правяраць і глядзець, што ў нас атрымалася. І так, зараз будзем раздаваць заданні. Так, а поднимите, коли ласка, как было бачно, и у вас колер оранжевый. Добре. У кого такие малиновые? У вас червоний. Так, все? Все, да? Итак, у вас ровно 5 хвілін на тое, да, каб падрыхтаваць адказ на тое заданне, якое вы выцягнулі. Зразумела? І потым вы знаходзіце аднаго спікера, які прадставіць гэта рашэнне нам усім. І так, калі ласка, працуем. Все падрыхтаваліся, бо такія яны невялічкія былі заданні. І, конечно, лагічна пачынаць з самай асновы гэтай нашай піраміды. Гэта ўзровень веды, але звярніце ўвагі, з аднаго боку гэта самы просты ўзровень, а наша група до сих пор яшчэ спрачаецца. Все? І так, калі ласка, можаце прачытаць, якое было у вас заданне на ўзровень веды і адказаць на пытанне? Так, у нас синий гузик, у нас сам. Мы втроем. Можно мы втроем? Добра. Мы втроем. У нас 3 варианта ответа. Возьмите, можа, мікрафон, бо у нас... Пра каго ідзе гаворка ў гэтай казцы? Мы вырашылі зрабіць гэта паловай нашай групы. Спачатку хацелі зрабіць гэта ўсёй групай, тады ўжо часу не хапіла. У мяне самы ніжэйшы ўзровень з усіх узроўняў развіцця чалавека. Я толькі сама яшчэ нарадзілася, і у сваім, скажем, такім статусе я кажу, што ў гэтай казцы ідзе размова пра маленькае піскляня. Я прочитала сказку, будучи уже в школьном возрасте. Поэтому я с подросткового возраста говорю, что это сказка про школьника, учащегося, который попал, в общем-то, к нерадивому учителю, и который сказал о том, что какой он и кто его родители. Я, наверное, уже взрослый человек, и думаю, что в этой сказке идет разговор о взрослом человеке каком-то, который попал под критику, под взор невоспитанного какого-то человека, имеющего принципиально свой взгляд на какие-то вещи. Спасибо. Давайте поаплодируем. Мы услышали 3 разных ответа на, казалось бы, совершенно простой вопрос по этой сказке. Итак, первый уровень знания. Второй, следующий, более высокий уровень понимания. У кого у нас понимание? Пожалуйста. Так, у нас было 2 вопроса. Возьмите микрофон. Надо было привести примеры словосочетания со словом «спадщина», «наследственность». И мы такие вспомнили. Спадщинная хвороба, спадщинное право, спадщина батьківська спадщина і багатая спадщина. Вось. І другое питання було, у якім сенсі використаний гэты прыметнік у казцы? Как учитель биологии могу вам объяснить, что такое наследственность, как передаются гены от матери ребенку и от папы. Так что здесь чистая генетика. То, что получаем от родителей. Тут включи презентацию.
Ну, еще поясню, у нас два варианта получилось, что первое это наследственность вот этих самых манер, навыков, передачи, что все до этого вылуплялись через яйцо, ну, ломали яйцо, чтобы появиться на свет все цыплята. Этот не стал исключением, ему также пришлось сломать скорлупу, чтобы вылезти. И второй смысл, что это как богатство, которое передала ему курица в наследство. Вот эту скорлупу, яйцо, как бы она дает ему. Вот, но он не очень бережно к нему отнесся. Дякую вялікі. Ну, разумееце, да, тут, конечно, у гэтай казцы, калі спадчынная, то у якім пазітыўным ці больш негатыўным ужываецца гэты прыметнік? Ну, больш такой негатыўны. Дзякуй. Наступны ўзровень прымянення. Будете дополнять. У нас пытанне такое. Прывядзіце прыклад натуральных паводзін чалавека і што ўплывае на паводзіны. Ну, мы не разглядалі гэтае пытанне ў прывязцы да гэтага выказвання, таму што тут і намёку такога не было. І мы прыгадалі сітуацыі, калі дзеці нашы ў школе паводзяць сябе натуральна. І вось мы знайшлі некаторыя такія выпадкі, дзе гэта адбываецца часта. Ну, напрыклад, калі мы ацэньваем нашых вучняў неяк, і яны незадаволены сваёй адзнакай, яны адразу спантанна неяк рэагуюць на гэта, так? Адбываецца такое? Так. І гэта можа быць рэакцыя ад разачаравання ці разгублення і да нават агрэсіі. Так? І яна можа выражацца ў такіх паводзінах, як нейкія усклікі, некае змяненне палажэння цела твайго, так? Яно неяк распаўзаецца, ці наадварот ён неяк узбуджаецца. Чаму? А што такое? І гэтак далей. Другое, што яшчэ у прыкладзе натуральных паводзін, фізіялагічная рэакцыя, ну я ўжо аб ёй сказала. І што ўплывае на паводзіны? Ну тут мы дамовіліся, што ёсць знешнія фактары, якія могуць уплываць на гэтыя спантанныя дзеянні, і ёсць унутраныя фактары. Сярод знешніх фактараў мы вызначылі нейкія асяроддзевыя фактары, ну, напрыклад, паводзіны настаўніка ці нейкі дыскамфорт там выкліканы, ну, на павядзенне. Так? І унутраныя фактары гэта, напрыклад, адносіны самога дзіцяці да акружаючага. Ну, яго некая эмоцыя, яго пачуццё, якое задзета, ці сама адзнака яго, якая неўстойлівая, і ён любую адзнаку негатыўную ўспрымае як адзнаку сваёй асобы і гэтак далей. Ну, такім чынам у нас атрымалася такая карціна. Дякую. Дякую вялікі. Дякую. Наступны ўзровень у нас уже ідзе аналіз, калі ласка. У нас самы цікавы гузік, аналіз. Наша пытанне было, як думаеце, чаму у другой асобы няма імя? Па-першае, у нас паўстала пытанне, дзе тут другая асоба. Гэта мы разглядалі апошнія радкі. Бог ты мой, адкуль у яго такія манеры, відавочна, гэта нешта спадчыннае. Вось што мы думаем. Тут няма імя, таму што гэта можа быць абязлічаным, так? Можа быць... Так, без асобы, дзякуй. І менавіта гэта тое, што можа думаць грамадзянства. Сабірательны образ, так. І вось што яшчэ цікава. Тут мы можам бачыць, што гэтыя словы могуць належаць таксама аўтару. І аўтар можа выражаць думку грамадзянства. І яшчэ, калі стылістычна паглядзець на гэтыя два сказы, то можна ўбачыць, што мы бачым сказ «Бог ты мой» — гэта такая вельмі разгаворная фраза, якая належыць вельмі часта людзям, якія размаўляюць. І паглядзіце, калі ласка, на канец другога радка, 3 точкі. Гэта заставляе нас дадумаць, разважаць. Таму мы лічым, што няма асобы, таму што гэта думкі грамадзянства, а можа быць таксама як повод да нас задумацца аб выхаванні і аб сітуацыі ў грамадзянстве.
Дзякуй вялікі. Вось мы уже і прааналізавалі, выйшлі на такі высокі ўзровень аналіз. Сінтэз, калі ласка. А давайте паслухаем. Ну, давайте. Гэта аналіз. З англійскай мовы. Ну, магчыма, з англійскай мовы мы просто рухаемся менавіта па пірамідзе Бенджаміна Блума. У яго атрымліваецца, што на самой справе вось гэтыя мыслительныя разумовыя аперацыі, аналіз, сінтэз і ацэнка, гэта як бы яны на адным узроўні стаяць і яны выконваюць вельмі важныя функцыі развіцця крытычнага мыслення, і в прынцыпе гэта не мае вялікага значэння, што за чым ідзе. Мы можам і сінтэз, а потым аналіз, таму я думаю, што гэта... Але сінтэз усё ж такі аналіз, калі мы раздзяляем нешта агульнае на нейкія састаўляючыя, а потым, калі мы выходзім на больш высокі ўзровень, мы зноў гэта складаем, але на больш высокім узроўнем, чым было. Калі ласка. Так, душа, такі ласка. Вам мікрафон. Хто третій у нас? Тихо, тихо. Вот так, стойте. Один за одним. Я третья. Я третья, хорошо. Нет, вот так, да. Ну что робіць? Нам заўсёды несур'ёзны дастаецца сінтэз. Мы гаворым аб перакладзе інфармацыі з адной знакавай сістэмы у другую. Намагалася з вербальнай, так, вось падачы інфармацыі зрабіць візуальную. Нам дасталася стварыць комікс. Вось у нас ёсць першая, открываем мы наш комікс, першая старонка, і мы тымі сродкамі, якімі змаглі паказаць. Ну вот, калі не бачна, я просто агучу, што напісана. Тут наша кураня б'ецца не ў істэрыцы, а вось прабівае сабе дарогу да светлага жыцця, і лаканічная надпіс, таму што это комікс, хрумк. Ну і дзякуй Богу, што гэта комікс, ад нас не попросили зрабіць нейкую монулізу, потому что мы не по этой самой. Перелистываем стороночку. Так, проблема у нас. Сторонка у нас перелистнулася. Так, сторонка номер 2. Мы не бачым. Першы вось у нас свабода. Сустрэла радасна у входа. Так, наша кураня крычыць ура, свабода, вось яно дабілася, за што змагалася. І третья сторонка атрымлівае по галаве за тое, за што змагалася, бум, а-та-та. Ну, вось спадчынная, ведаеце, такое вось атрымліваць пастаянна. Такая у нас атрымалася такі комікс. Некалькі слоў, таму што у нас сінтэз. Мы вырашылі перайсці на нейкі больш, на другі больш вышэйшы ўзровень, і мы вырашылі, што абагулілі гэтую сітуацыю, і кураня это нейкі маленькі чалавек, і хочацца вспомніць Крылова, ты вінават уж тем, што хочацца мне кушаць. А наконт спадчыны, калі ты нарадзіўся ягнём, цябе, напэўна, нехта з'есць. А калі ты воўк, то ты каго-то з'есі. Ну, вось такая мараль нашого коміксу. Дзякуй. Дзякуй вялікі, конечно. Свабоду атрымаць не так проста, да, трэба нешта там прабіць. Калегі, у нас яшчэ засталося одно заданне, звязанае з ацэнкай. Калі ласка. Не будзе вершу, нешта не так. Так. Наша ацэнка, ці згодны вы з назвай гэтай казкі, прыдумайце іншую назву, якая падлюстроўвала яго асноўную ідэю. Мы пагадзіліся ўсё ж такі з назвай гэтай казкі. Чаму? Таму што сэнс тут сарказм такі нейкі скрыты. Але калі мы пачалі прыдумваць іншыя назвы, мы не змаглі зрабіць гэта іншую, таму у нас атрымаліся іншыя. Вось. Ну, зачытаю, што атрымалася, і скажу, што самая лепшая, на мой погляд, назва нарадзілася ў удзельніка нашай групы тады, калі ўжо шла тут дыскусія па іншых групах. І так назвы. Цяжкасці выхавання. Няшчасныя настаўнікі.
Ці вінавата спадчына? Або пры чым тут спадчына? Можа, яйка вінавата? Комплекс яйка. Першародны грэх. Клас. І апошняя назва, увага, чаго вылупіўся? Зміцер. Вялікі дзякуй. Дзякуй. І цяпер яшчэ, калегі, да вас, да ўсіх будзе адно заданне. Калі ласка, індывідуальна запішыце, літаральна адзін-два сказы, асноўную ідэю гэтай казкі. Як вы лічыце асобна? Асноўная ідэя гэтай казкі. Дзякуй. Хто хоча падзяліцца? Калі ласка, Вікторія. У мяне так атрымалася. Чалавек імкнецца да ацэнак, а не да прыняцця. Яшчэ хто хоча? Калі ласка. Не старайся никому угодить, живи в свое удовольствие. Все равно найдутся те, кому ты не понравишься. Философский. Если что-то происходит или совершается, значит, это кому-то нужно. Еще? Кто? Народ всегда плохой. О. Ты виноват уж тем, что вылупился. У мяне з не звязана. Не спяшайцеся з вывадамі або не вешайце ярлыкі. Народ заўжды шукае белую варону. А у меня одним словом, змагайся. Змагайся, да. Усё жыццё, да. Стэрэатыпы выхавання ад нараджэння да памірання. Дзякуй. Так, хто яшчэ хацеў бы? Всё? Усе, да? Яшчэ. Ну, цыплёнок, ты попал. Дзякуй вялікі. Ну, можете вось паглядзець, якія былі іншыя заданні, бо вам мы давалі ўсё ж такі выбар на ўсе ўзроўні. Вось тыя пытанні ці нейкія заданні на разуменне, прымяненне. Ну, я думаю, што вы ўпэўніліся ў тым, што сапраўды, калі вы бярэце заданне рознага ўзроўню, да, гэта дае магчымасць прааналізаваць вельмі глыбока, да, і асмысліць гэты тэкст. Ну і, канешне, знайсці ідэю, асноўную ідэю тэксту. Ну, паглядзіце на аналіз, што мы прапанавалі, тое, што вы маглі выцягнуць. Ну, прабачце, крышку часу не хапае, таму мы так пералістваем. Итак, паважаныя, справа ў тым, што, канешне, настаўнік, рыхтуючыся да ўрока, да, можа зрабіць адну справу, сам падрыхтаваць усе гэтыя заданні, да? Але асмысленне тэксту можа адбывацца не толькі з пазіцыі выканання заданняў, да? А яшчэ і з пазіцыі складання гэтых заданняў. І зараз вам будзе прапанавана такая магчымасць, да, скласці заданне, одно заданне, да, у того ўзроўню, да якога належыць ваш гузік, які пакуль што у вас застаўся. Калегі, вось яшчэ одна такая полусказка, я прачытаю, называецца «Клякса». Можа, ёсць больш трапная назва на беларускай мове, але, на жаль, ну, клякса. Сярод аднастайных літар на лісце паперы адна клякса ўмее захаваць сваю індывідуальнасць. Яна нічога не пераймае, у яе свой твар, і прачытаць яе не так проста. Так, у кожнага з вас ёсць свой узровень. Так, і мы вам даем такія лісточки, так, на якіх написано пазіцыі, па якіх вы можете выконваць заданне, составлять заданне. Так? Вам просто будзе лягчэй крышку. Мы вам даем такія шпоры. В конце уже была зашпилена кашуля. Ну што, калегі, я прапаную уже закончыць, бо ўсё, трэба было толькі адно пытанне ці нейкае адно заданне прадумаць, і ў асноўным усе ўжо справіліся, наколькі мы уже бачым. Цяпер я папрашу наш узровень веды
Калі ласка, прапануйце да гэтай казкі сваё заданне ці пытанне. Так, давайте похлопаем. Цудоўнае пытанне на гэты Так, ўзровень. Алена, калі ласка, возьмите свой гузик, да, і давайте мы вось сюды замацуем. Мы гэта зрабілі. Будем зашпіляць кашулю. А вось сюды чапляем. Просто, не, просто... Наступны ўзровень разумення. Дякуй. У нас питання, чому кляксу немагчыма так просто прочитать? Яшчэ раз, калі ласка. Чому кляксу немагчыма так просто прочитать? Так, давайте Дякуй. таксама пааплодзіруем. Пахлопайце, калі ласка. І у нас яшчэ адзін гузик зашпіліўся. Цудоўна. Так, калі ласка. Прымяненне, нагадваю. Применение. Что можно изменить в одинаковом, чтобы это стало оригинальным? И что изменится, если все будут одинаковыми? Вот такие. Вельмі цікава. Дзякуй. Калі ласка, прышпілівайце яшчэ адзін гузик. Так, Аналіз. цудоўна. Так, аналіз. Создать подборку букв, которые могут выражать свою индивидуальность. Такая возможна. Например, 3 буквы О, если выразить О, это будет междометие, будет вызывать эмоции. У, это тоже может вызывать эмоции. То есть не всегда буквы могут быть безличными. Класна, цікава. Дзякуй. Дзе ваш гузик, І дзяўчаты? яшчэ ёсць адна версія, калі ласка. А гузик подайте, калі ласка. Гузик. Да, давайте. Я замацую за вас, добро? Мы бы еще предложили несколько вариантов. Например, что дает кляксе ее индивидуальность, каковы причины индивидуальности кляксы, может ли клякса быть похожа на букву, и как ты думаешь, почему буквы одинаковые, а кляксы индивидуальные? Так, дзякуй. І, калі ласка, ваш гузик. А, это вы прапанавалі. Все, зразумела. Я сам заблудився. Узровень сінтэзу. Ідея Лідії Романчук, задання створить рэп-кампазіцыю на тэкст про кляксу. Критерии виконання задання. Першее. Разбить текст на ритмичные блоки. Выбрать фразу для паўтораў 3 разы. І трэцяе. Закончыць сказам «Яна нічога не пераймае». Почекайте. Ацэнка. Ну, у нас ўсё вельмі так жорсткенька. Оформить протокол комиссии Совета профилактики школы за парушэнне кляксай унутрышкольных правілаў паводзін. Пералічыць правілы, якія парушыла клякса сваімі паводзінамі. Дзякуй. Калі ласка, зашпілівайце апошні гузик. Так, ну і каб абагульніць усё тое, што мы з вами зрабілі, да, давайте мы зноў звернемся да пытання, да, якая асноўная ідэя гэтай казкі. Да? Калі ласка, падумайце крышачку і давайте паспрабуем выказаць яе. Як вы думаеце, якая асноўная ідэя гэтай казкі? Давайте пачнем. Наталья, калі ласка. Індывідуальнасць – гэта штучны тавар. Як цяжка быць індывідуальнасцю або індывідуальнасць не парок? Дякуй. Так, кто еще хотел бы? Опять одним словом, выделяйся. Так, кто еще? У мяне ёсць ідэя у выглядзе пытання, ці заўсёды разнастайнасць гэта прымальна? Ну, продолжение «Будь самим собой». Так, дякуй. Так, можна яшчэ? Ці заўжды індывідуальнасць добрая карцінка, і ці ёсць у аднастайнасці разынкі? А я приведу цитату Оскара Уайльда. «Будь собой, прочие роли уже заняты». Дякую, вялікі. Так, ёсць яшчэ жадаючыя? Нема. Сразу сформулировалась. Индивидуальность ради индивидуальности. Добра. Калегі, паглядзіце, што ў нас атрымалася, якая кашулька прыгожая.
И Всем все гузики подобаецца. зашпиленные. Все гузики мы зашпілілі і авалодалі, мы можам сказаць, што нейкай ідэі гэтага тэкста. Хоць ён такі каротенькі, першы і другі, але прайшлі ўсе ўзроўні. Вось, гэта кашулька без гузикаў. Так, і апошні слайд. Так, ну і зараз нам засталося толькі крышачку падвесці вынікі да, нашага майстар-класа і паглядзець, адбылося якое прырашэнне, да? Ці змаглі мы штосьці даведацца, чамусьці навучыцца, якія нашы эмоцыі і ўвогуле ці рэалізавалі мы, ці дасягнулі мы мэты, якія ставілі перад сабой у пачатку майстар-класа. І так, хто б хацеў адказаць на якое пытанне, калі ласка? Можна выбраць тое, што вам. Да, можна на выбор. Я адкажу на другое пытанне, што ўдалося, чаму навучыліся. Я даволі часта сутыкаўся з словазлучэннем таксаномія Блума, вельмі часта яна мільгае паўсюль, але ніколі натуральна не даходзілі рукі да таго, каб сесці і разабрацца. Дзякуючы вашым заняткам гэта атрымалася, сапраўды я зараз валодаю вельмі структурна. Дзякуй. Хто яшчэ жадаючы? Наталья. Дзякуй вялікі. Я думаю, што слон і пагоншчык дамовіліся, працавалі ў тандеме, а накірунак паказалі нам нашыя мадэратары. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Так, Алена. Ну, я яшчэ магу такую паралель правесці з кампетэнтнасным падыходам, калі на працягу нашага занятка нашы майстры ўвесь час звярталі ўвагу на тое, што тут настаўнікі звярталі ўвагу на сваю працу, нейкія праводзілі паралелі з гэтымі казкамі. Ну так лягчэй было ўсё зразумець, а дзецям яшчэ лепш разумеецца, калі ёсць кампетэнтнасны падыход. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Хто яшчэ б хацеў сказаць што? Тут няма такого пытання, што для сябе узяла. Узяла, безумоўна, гэтыя казачкі, бо я нават запісала прозвішча аўтара, бо яны варушаць нашыя нейкія там унутраныя думкі, так? І нашы эмоцыі, мне вельмі спадабалася працаваць у гэтай камандзе, таму эмоцыі самыя такія ўзнёслыя, яркія, нават не ведаю, як апісаць. Дзякуй. Калегі, дзякую ўсім вялікі, што актыўна працавалі, што дзяліліся сваімі думкамі, ідэямі. Ну, яшчэ поспехаў жадаем вам, конечно. Усяго вам добрага.